Калі памірае цігіня паэту, тым няма трагедыі. Ёсць смутак, жальба родных, блізкіх, знаёмых. Але няма трагедыі ў смерці паэта для чытача, бо талент ёсць празорца не толькі народнага жыцця, але і свайго зямнога лёсу. Талент прадбачыць і прадчувае сваю смерць заўчасна. Такая смерць з'яўляецца апраўданнем творчасці, жывучасці створанага. Вось я ўміраю, і я жыву. Я столькі год жыву ў глушы, што звязана з радзімым домам. Мне шчасціла на кожны грыб і на бруснічынку ў лагчыне. Мне зорыла на маладосць на кожным загрубелым тракце. І ў тым, што я сягоння ёсць, паклон сасновай мілай хаце, паклон зямліцы і вадзе, барам, акопам і азерцам і вольнай рупнай грамадзе за права жыць на ўзроўні сэрца. І кожным вершам альдыхае вот своим, радзімай, кожным куточком. Своим местом. Своим местом. Своим местом. Настолько просто пронизливое. І любий би чоловік от слухав би, і його б стривожило б душу, стривожило б серце, що де-то він є, де він одрадимий, де. Так. Много хлопців зустрічалися, і в нас були, так заставляють, дайте книжку. Ой. Познавали вже своє, так? Я другий був хлопець ніде. Ой, далеко вони. Барнаул аж. Приїжджали там, на книжку эту схватили. А як горко читати ці вірші. А як горко, як недобре, як нехороше. Богороді верба росла, Богороді верба росла, там стояла дівка красна, вона красна ще й вродлива, вона красна ще й вродлива, її доля нещаслива, її доля нещаслива, її доля нещаслива, нема того, що й любила, нема його, дай не буде, нема його, дай не буде, розлучили злиє люди.
Яна раптоўнаму куплету здзівілася ўпершыню і захацелася паэты, нібыта птушцы ў вышыню. Яна так лёгка улавіла рытмічны строй і рытмы кот, рыфмуе мілы да магілы у няпоўных 18 год. Дыктуе дзень на ўлонні лета, ёй прапалі і сенажаць, дзяўчынцы хочацца ў паэты, што ў катаржанкі, дзе ж ёй знаць? Вось са сваім адкрытым светам яна бяжыць праз сенакос, дзяўчынцы хочацца ў паэты, дай апомніцца ёй лёс. У серце, открытые настежь, ударят звонами хвары, за плесом гусиным, за садом, за днем, где дорога щемить, сяло за пытальным поглядом у вочы з партрэтаў глядзіць. Ну прэй, ля кальнюшнікаў гаснай, чародка палескіх бабуль, Тимохов Петрусь, першакласнік, ахрышчаны посвістам куль, сусед со святочным букетом, суседка з унучкой малой, партрэты, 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 і кожны да рысачкі свой. Тут все взяти столь. Що жилось? Все воно взято. Імёны гэтыя захавалі. Все чистенько. Все то, що вона от говорить, это все, это люди не тусились перед ділом. Ну, це все. Напевно, як Женя приїжджала у вёску, то гэтыя люди і сыходзіліся до вас у хату. Ой, Боже, вона як пройде вёску, то 20 раз 30 остановиться, той собі питає, той собі, як ти, Женька, то всі, а то по телевізору, а то і по радіо вже передають. Це було людям дивне диво. Это по телевізору, то по радіо. Я чула по радіо, Женька виступала, я бачила по телевізору, Женька виступала. Это всім було, это вже зараз вийшло далекую дорогу, яку люди вже освоїли. Но тих уже ж людей немає, які її питали. Тих уже давним-давно немає. Це старенькі баби, такі військові, які були безграмотні, без науки, без нічого. То їм видавалося, як це так написати. В 4 класі вона написала стихотворення, посвящене Дню мами, 8 марта. І тоді вже всі на деби, чи то вона списала, де, чи вона що, чи то. Ну це ж забите дитё. Ну, скільки її там було. В 7 класі вже печатали журнали. Да от чим закончилось усе. Я этому солнцу
Мне по души глухие пушчы, листоты заметь на дворе. Я непрыручанную птушкой живу меж сполохаў и дрэў. Который день настрой губляю и зноў по-новому люблю. Бягу, гукаю, выглядаю, шукаю, думаю, не сплю. О, люди, вечные пытанні, вытоки мудрости и зла, нясу свое святое ранне, любоў и гнев на паўкрыла. Мяне ў палёце не скарылі, а будзе што не так, молю, скрутите стомленные крылья и киньте в родную роллю. Не знаю, як їй писалось, но вона ночами, вообще ночами не спала. Вона ночью могла писати, а от днем, якщо шорох на дворі, вона ж ніколи не могла написати його. Я от як ночую, я ложусь, починаю 3 часа, 4, ще сидить за столом, за письменним столом. Это очень тяжело. Любая професія, любого чоловіка, вообще ученого, я считаю, это тяжелейший труд. Это не тяжкий труд у колхозе робить, вилами навоз бросать. Это не такое. Он здоровый, он пришел, поел, она одійшла до того стола, но есть не буде. Есть не буде, она попье чаю, это на этом кончается. А если я поработала в колхозе, я приходю, я кусок сала съела, все, и пошла снова. У меня эта работа нікого не звалила в яму. А вот умы, вони довго не живуть. Мало вони существують. Умственная работа – это очень тяжелый труд. Насколько я понимаю, я знаю, что я ходила в школу, я знаю, одолевать школу было, то школа, что-то детство. А дальше что? Он, этот человек, забитый, задушенный, и есть не хочет, день не ел, хорошо, 2 не ел, хорошо, но только б работа пришла в его вперед. Чадно дыміцца ў грубцы сырэц. Чую, малая, як зараз здаецца. Бачу, а ён жа бязвусы падлец, чыста сапляк, ну і ёкнула сэрца. Знаў бы пра гэта ды мой камандзір. Сосны і горкія гронкі рабін, ціхія могілкі, душнае лета. Нелюдя бомба повисла над светом. Батька, чаму ты яго не забіў? Уже так було тяжко, тоді, як ці дівчатка наші вчились, менше. І словами не передати тебе. Не передати словами, що тепер ходять по добру, валять добро під ноги, і вчиться ніхто, і працювати ніхто, а то ж бідний. Ну, вони очистили тепер села, ну, багатіка. От набили сюди гіганти города, ті, які взагалі не потрібні тут люди. Тут примерно вот насчитати, що в Мінське 3 мільйони. Тут хватило б мільйона даже, 1,5. Дай на землю людей. Дай нехай вони добувають м'ясо, а ці добули б оружие земельне, которым надо работать на земле. И хватило б? Нет. И дурный, и слепый, и кривый город. Зачем не работать, как в городе колбаса 2 рубля?
Я думала, прыйду ў зялёны сад, яшчэ пад сонцам цішыня і поўня, і я адчай другім жыццём запоўню, пакуль надол не выпала раса. Я думала, у зялёны сад прыйду, і з дрэвамі перарасту нягоды, і навучуся мудрасці ў прыроды. А дрэвы заглядзеліся ў ваду. Яснее незваротны далягляд, і набягаюць нібы хвалі словы. Прыйшла я ў сад, а ён увесь барвовы. Падумала, прыйду ў зялёны сад. Ты ляжыш не на ложку, а ў жытнёвым полі, мама. Так мне руки твае не балелі ніколі. То пасланы ў пакоі неходнікі, саматканыя сцежкі дарогі. Мама, так ніколі твае не балелі мне ногі. Я прыйшла, як заўсёды, цішынёю тваёю сагрэцца. Мама, так ніколі тваё не шчымела мне сэрца. Невістку поховала в 35 лет, осталось 3 сиротей. Всі знов на мене. Оп'ять я їх піднімаю. Оп'ять я війну веду із цим усім. Воюю, як той воїн. Ну, бач, ще мало цієї біди. На тобі і Женька пішла. Андрушка в 16 літ остався. Вот оп'ять 5-й год я його розумлю, учу. І слава Богу, і за це благодарна Богу, що він все-таки у мене ще до цих днів, він остався дітьом. Дітьом. Он нікуди, він, бабушка, я там і там, як і піде. Андрушка, подзвони мені, бо я умру тут. Я не видержу цього. Де ти живеш, може тебе хто забив уже. Я той город боюсь. А він уже, бабушка, я тут і тут, зараз я буду вдома. І він нікуди з дороги не звернув. Сын, ты вырастешь орлом, потому что ты мужчина. Буде ясная зара над тобою разгораться, перший раз и 100-й раз упадешь, каб знов подняться. Сын, ты вырастешь другим, больше счастливым и любимым. Не боюся, пойдешь с кем, а боюся, только б мимо не пройшов чужой слезы, не жевал пирогу потой, не топтал святой красы лакированными ботами. Вунь першыя хмары павісла бянтэжна над краем, легальна зусім незалежна знікае. Вось першая кропля апала над борам, над гаем, з шасцінных каналаў і з пышных убораў знікаю. Знікаю з усмешак на тварах ліслівых, няверных, знікаю. Хай будзе на момант шчаслівы той бераг, дзе мроя збылася, дзе кветка ўзнялася, а явы не стала, знікаю, пакуль я сама ў сябе не знайшлася, цвяроза і стала. Унечая зорка, начная ільдзінка, плыве па-над гаем, з люстэркай усіх, і з усіх фотаздымкаў знікаю.